У нас у студыі доктор навук Ярослаў Кот, былы сукіраўнік арганізацыяў медыцына і Чэрнобыль і незалежная дапамога дзецям. А цяпер выкладчык Варшаўскага універсітэту. Вітаю. Што выкладаеш? Ой, я даследую. Ага. Я атрымаў дзяржаўны грант ад Навы, і мяне запрасілі прафесарстваваць Варшаўскі універсітэт. Но я і ў ЕГУ таксама, так што падтрымваю нашых. Прафесура, слухай, гэта праўда, што Майкл Джексон дапамагаў чарнобыльскім дзецям? Што гэта за гісторыя такая? Ён гэта, можа, сам не ведаў, але яго менеджеры, калі пачалася уся гэта праца па аздараўленню дзяцей, то быў вялікі рэзананс. І Ігор Васильевич Кот і Тацьяна Александр Кот, у іх была першая праца была з ЗША, Італіі і Брытаніі. І тады іх кантакты ў ЗША, яны сустыкнуліся з менеджерамі Майкла Джексона і рабілі ўсё там, гэта ўсё было мажліва. І яны звязаліся з Тацьянай Александровнай Васильевичем Котом і прапанавалі прывезці Майкла Джексона ў Беларусь. Давайте зробім такі благадзейны канцэрт, грошы з яго на... Але калі атрымалі рэйдар яго, апынулася, што ўся краіна на той час не магла пацянуць, не было рэсурсаў, каб щось такое зрабіць. Не было ні гасцініц такіх, ні гатэляў, ні такіх стадыёнаў, ні такога гуку, нічога не было. А весці з ЗША гэта, А гэта пачатак 90-х. Гэта той самы першы канцэрт на Чырвонай плошчы. І тады вось яны звязаліся з Тацьяна Санна і Ігор Васильевич, яны звязаліся з маскоўскімі якімись-то там прадпрымальствамі і дамовіліся, што те як-то дапамогуць беларускім дзецям, а за гэта мы кантакт аддаем і дапамагаем прывезці на Чырвоную плошчу. Ну і вось арганізацыі вось так зрабілі і прывезлі. І там все ўжо арганізавалі, ну і за гэта нам немножечко беларусам таксама благадзейнай арганізацыі адсыпалі грашэй. Я не ведаю колькі, там гэта такая старая гісторыя, но можа там калі паглядзець, как-то так можа что-то можна знайсці дзесьці. Але Майкл Джексон не адзіны, хто спрабаваў ратаваць беларускіх дзяцей і далучацца з зорак. Вось некаторыя самі ладзілі канцэрты, некаторыя пералічалі грошы, некаторыя там нейкую дапамогу самі арганізоўвалі. Вось якія імёны яшчэ ёсць? Лучано Павароці. Ён прыязджаў, і яго жонка до рэвалюцыі 20-го года мы нават з яго вдовой яго, не папярэдняй жонкай, вдовой. Мы з ёй размаўлялі і планавалі прывезці ў Беларусь. Гэта прыйшлося адкласці некалькі разоў, таму што як толькі даведаваліся, што мы яе прывозім на перамовы, то адміністрацыя з намі звязвалась, такая, у прэзідэнта ёсць жаданне сустрэцца. І мы такія, не атрымваецца. Но таму што Тацьяна Санна Кот, таму што вось у нас адна з кіроўцаў арганізацыі яшчэ і рыцар італійскай зоркі, яны на роўных маглі абшацца і зараз размаўлялі, таму што там якісь новыя рахункі, што-то Павароці знаходзіла яна, якія на благадзейнасць для нашых дзетак таленавіта хацела. Крыс де Бург дапамагаў. Я не ведаю, што там за гісторыя была з Полом Маккартні ў медыцыны Чэрнобыля, што щось было. Крыс де Бург узагалі на карпаратыў, гэта была 95-96 навагодні карпаратыў благадзейных арганізацый на сваём летаке прылецеў у Мінск і просто на піяніна там Леді Інрэд пеў і раздаваў свае касеты. Вось на карпаратыве благадзейнай арганізацыі, просто з сябрамі з Великабрытаніі. Таксама, хтось, можа, памятае, но я, калі быў малым яшчэ і праз гэтыя праграмы па Італіі, сустрэўся з Мікелем Плачедо са Спрута. Лап'ёвра! Мікеле Плачедо. Толькі those who know, they know. Камісар Катані. Камісар Карадо Катані. Я ведаю гэта празвішча, але... Гэта мужчынская рэч. Адвакат Тэразіні. Так. Усе героі, нават тэлевізійныя. Колькі дзяцей то год прахадзіла праз праграмы аздараўлення, ці ведаеш? Прыкладна. Тысячы і тысячы. Толькі праз нашу арганізацыю найлепшы год было 12 тысяч
на год. Але ж гэта калі мы працавалі яшчэ з Пуэром, потым мы адмовіліся з ім працаваць. З кім? Пуэр — это партнёрская арганізацыя, яна адна з найбольшых у Італіі. Але былі і вялікая колькасць іншых арганізацый. Мы былі найбольшыя з іх, але потым, ну, на пачатак там. Але гэта был толькі адзін з напрамкаў працы арганізацыі. Асабіста у нас 27 іншых напраўкаў было. А тут узагалі, ну, там па спісах щось біля 200 тысячаў. Ну, мы патрэбны разумець, што ўжо з часам пачалі планаваць дзіцячыя школы-інтэрнаты і так далей, планавалі ўжо ўсё лета, што дзяцей не будзе. Яны нават ежу не планавалі ім, яны на гэтым таксама эканомілі, яны іх кожны месяц адпраўлялі куда-то. І для іх гэта ўжо было запланавана. І дзеці маглі выязджаць у некалькі месяцаў. Ці ўжо некаторыя ехаць на некалькі месяцаў, але былі і те, якія ў некалькі месяцаў ездзілі. Слухай, а што гэта была за гісторыя, зноў-такі, звязаная з чарнобыльскімі дзецьмі і Арнольдам Шварцэнеггерам? Ну, гэта, шкада, не дуже прыемная гісторыя. Гэта калі была казыра, Віка Барысаўчанка, наша сіротка, она была, аздараўлялася па нашай праграме ў ЗША. І сям'я Запата, яны вырашылі яе ўратаваць, але ўратаваць нікому не гаворачы, не афіцыйна, а просто не прывезлі ее до аэропорту на летак. Калі ад'язджалі. І яны арендавалі, потым апынулася, арендавалі дзесьці ў гарах там якусь маленькую, там маленькі такі фермачку, і там прыхоўвалі дзіцёначку. Яна засталася там? Ну, мы змагаліся, і вот Шварцэнеггер, яго службы бяспекі, яна дапамагала шукаць, тому што гэта дзіцёнак іншай дзяржавы, знік, калі ён быў кіраўніком, ну, дзяржавы, можна сказаць, губернатарам Каліфорніі. Так, губернатарам Каліфорніі. Так, і вось, паколькі з суучредителей я быў адзіны англамоўны такі бегла, я размаўляў з яго службай бяспекі і з ім раз паразмаўляў, ну, дуже так патрэбна было, і ён, ну, персанальна дапамагаў шукаць. Ну, у нас, да. І, слухай, пасля гэтага, быў другі кейс. Яшчэ Другі кейс, Віка Мароз. В Італіі таксама. Но амерыканскі кейс, ён быў вельмі знакавы. Чаму? Віка Мароз была раней, да. Таму што пасля амерыканскага кейсу Лукашенко прыкрыў усе аздараўленні дзяцей-сірот з краінамі, з якімі не мае міжнароднай дамовы. І стварыў дэпартамент па гуманітарнай... Не, ён быў да гэтага гуманітарны. Гуманітарнай дзейнасці ён кантраляваў усе фонды і працу, грошы, таму што, ну, на пачатак былі мутныя арганізацыі там і так далей, як і в Украіне нават там хто прыязджаў з амбасадораў з Украіны, у них не было даверу для некамерцыйных арганізацый, але з часам яны пачыналі давераць. І бача, што у нас кантроль дзяржавы быў большы, і, ну, ўсё яны там кантралявалі, колькі грошай прыходзіць, статыстыку і так далей. Таму што асабіста напрыканцы, уже 2010-х, 2010-х и так далее, там нават, чтобы снять податки з суммы, по кожнай сумме патрэбна было подпись президента. То есть ён персонально все здымаў. Яны там настолькі боялись, что щось. Но, как бы, і таму і кошт кожнага дзіцёнка быў больш, потому что патрэбна больш папер рабіць і гатуваць, больш часу згубляць на гэта. І таму і кошт для партнераў замежных быў больш, тому што, ну, больш грошаў на гэта ўходзіла. Ну, зразумела. Ім патрэбна больш грошай збіраць. Так. Слухай, а што цяпер? Куды цяпер беларускія дзеці ездзяць? Ці ездзяць увогуле? Ну, па-перш, забарон там якія-то дамовы зрабілі, ЗША так і не зрабілі потым дамову на аздараўленне. Але гэта абмежаванне не дакраналася інвалідаў, і яны, дзеці-інваліды, яны маглі ездзіць. І сямейныя дзеці таксама, але не ў групах, а індывідуальна таксама. Зараз ездзяць індывідуальна. Увы, іншаземная дапамога была перакрыта 2020 года. Ввогуле, чарнобыльскіх фондаў у Беларусі не існуе. Ну,
Я у мяне немає просто зараз такої інфармації, але працаваць з фінансавай падтрымкай замежжа немагчыма. Але мы все ведаем, што былі арганізацыі, у которых кіраўнікі былі КДБшнікі. І гэта заўсёды было такім трендам, КДБ ўнідраў сваіх людзей і лепш кантраляваць грошы, якія прыходзяць на дэмакратію самім. Таму і некаторымі арганізацыямі кіравалі КДБшнікі таксама. І вось Чаго яны не дакантралявалі Ціханаўскую? Вось яна. Я ведаю, як гэта бывае. Яна паехала па чарнобыльскай праграме ў Ірландыю. А пасля вось што вырасла прэзідэнтка элект. Ну што гэта так? Давайте паглядзім ролик і пракаментуем таксама. Без гука, так? Гэта яна ўжо сустракаецца з сваёй сям'ёй ірландскай ужо як асоба, якую ведае, ну, я так разумею, вялікая частка свету. Вось чаму спадарства кагебісты не пракантралявалі, акрамя грошай, яшчэ якія каштоўнасці прывіваюць беларускім дзеткам? І айцішнікаў не пракантралявалі. Они не зразумелі, што айцішнікі адносяцца да чыноўнікаў як да абслугі, як і павінна быць. Гэта паблік-сервіс. Ну так. А яны думалі, што будуць як у радзянскія часы. О, гэта якісь дзяржаўны. І яны скардзяцца на них на абслугу. І гэта, ну, праблема ў тым, што грошы так. Ну, і таксама, ну, патрэбна была вялікая колькасць грошай на тое, каб вот нашчадкі Чарнобылю можна было штосьці зрабіць. Мы ж рабілі вось і гэты анкалагічны дзіцячы хоспіс, таксама наш праект быў, якім Гарчакова кіруе. Гэта на пачатку яна была кіраўніком аднаго з нашых праектаў. Яна яго пачынала, як наша арганізацыя. Потым там былі гісторыі, на которых мы зразумелі, што было лягчэй зрабіць гэта яе, таму што яе таксама былі іншыя там моменты, якія рабілі больш стабільным праект, і ён ужо стаў незалежным. І там Дома Марыі, ну, вялікая колькасць чаго. І потым гэта дзяржава ўжо глядзела на практыку некамерцыйных арганізацый, амаль што як і ў цывілізаваным свеце, і адаптавала штось. Но калі яна щось адаптавала і рабіла дзяржаўным, гэта становилось вельмі цяжка рабіць незалежна, таму што вось калі у нас Дом Марыі для дзяцей, не маючых юрыдычнага статусу, якіх ні бацькоў, ні дакументаў, калі яны зрабілі афіцыйнымі, то там больш патрэбна было, каб было працаўнікоў, чым дзяцей. І гэта стала дуже каштоўным. Ну так, ну... А ці гэта, ну вось калі шчыра так, дапамагло, напрыклад, ну зразумела, некаторыя імплементаваць праекты дзяржава не можа, яна глядзела на НКО. А, напрыклад, вось гэты фінансавы кантроль і такая вось давер, які дзяржаве давалі замежнікі, гэта дапамагло ці ўсё сапсавалася з прыходам дзяржавы ў гэтую праграму? І дапамагала і не, таму што мы былі ў 90-х, гэта 90-е. І вось Украіна пры ўсёй волі і ўсім пазітыўным, што ёсць в Украіне, крэатыўнасці і так далей, там ўсё-такі гэта было як быццам 90-е, там яшчэ ўсё яшчэ. Там без кантролю такія мы, як падлеткі, людзі рабілі гэты аб'юз волі. І не разумелі, не думалі о том, што будзе ў будучыні, таму што не ведалі, што будзе заўтра, і рабілі тут і зараз. І таму, можа, без кантролю было бы цяжэй пратрымаць якусь даверу трымаць. Але, і таму, што калі дзяржава падключалася, яны прыхадзілі, і яны персанальна маглі з партнёрамі сустрэцца, былі людзі, і партнёры бачаць, што гэта на дзяржаўным узроўні, і так далей. І, ну, гэта было лягчэй. Але і сістэма працы з дзецьмі чарнобыльскімі асабіста была, ну, не дрэнная. Все краіны казалі, што ў нас добрае. Але былі і мінусы. Дзеці, якіх адпраўлялі, вялікая колькасць, яны не ўсе рабіліся такімі, як папярэдні спікер, з якім мы в адном рэгіёне былі дзіцямі. Чарнобыльскімі там ездзілі в Італію разам, мажліва. Вельмі цікава, што вы сустрэліся ў студыі раніцы з Белсатам. І не ўсе такія, у некаторых праблемы, таму што яны не навучыліся, як рабіць памылкі падлітком сваім узросце. Іх кантралявала дзяржава, там школы-інтэрнаты і так далей, а потым ім заўсёды давалі ўсё
толькі таму што Так. яны ёсць а потым яшчэ і кватыры давалі. Так, это вялікая праблема. Няма І навыка сацыяльнага, каб і яны грошы трэба зарабляць. прапівалі. А шкада, што тыя, хто не шоў гэтым шляхам, а рабілі што ж ёсць там дзіцяці, якія вось я зараз імён не буду, тому што яны яшчэ ў Беларусі, якія не ішлі там в ПТУ, а потым атрымалі квартиру, яе прапівалі, а яны пашлі до універсітету, там рабілі там, пашлі там працаваць на тэлебачанні, там щось. Яны сірот, якія сябе зрабілі, але таму што яны пашлі в універсітэт, яны навучаліся даўжэй і не атрымалі квартиру, як іх менш разумна. І гэта, ну, гэта вялікая праблема была. Вот гэта патрабіцельства. Вот гэта. Ой, слухай, ну дзяк вялікі. Дзякуй. Дзякуй вялікі. З намі ў цікава. студыі быў Ярослаў Кот, доктар навук, былы сукераўнік арганізацыі «Медыцына і Чарнобыль», ды незалежная дапамога дзецям, а зараз выкладчык Варшаўскага універсітэту, прафесар.